Добрая раніца, Беларусь. Што будзе, калі двух вядучых адправіць на пошукі яркіх, дружных і музычных сем'яў па ўсёй нашай краіне? Новы праект тэлеканала «Беларусь-3» «Хата на хату». Напярэдадні прэм'еры да нас у госці ў студыю зазірнулі яе вядучыя, этнограф, даследчык беларускай культуры нацыянальнага касцюма Ларыса Мятлеўская і этнакультаролаг, даследчык традыцыйнай духоўнай культуры беларусаў Іван Крук. Добрая раніца. Добрая раніца. Вельмі прыемна бачыць вас разам з намі тут. Распавядайце, гэта першае фальклорнае шоу «Хата на хату» такога фармату. Чаго нам чакаць? Вы ведаеце, насамрэч, это праект вельмі унікальны абсалютна. І чаго чакаць ад яго? Таго, што упершыню мы убачым не проста фальклорныя гурты, дзе салянка, так сказать, сабраны розныя прадстаўнікі розных родаў ці розных сем'яў. А тут у цэнтры ўвагі будзе стаяць адна сям'я. Унікальная. На хату. Хата на хату, да. Але ў дадзеным выпадку, конечно, это символичная рэч, хата на хату, но мы за словом родня можем бачыць, так сказать, больш широка, да? Это, вы ж ведаеце, што дарослы сын мае сваю хату, но калі бабуля збірае некалькі пакаленняў, то некалькі хатаў, так сказать, збіраецца ў цэнтры. Это не хата, а музычная армія атрымліваецца. Ну, пакуль што давайте скажем, взвод хай будзе, да, таму што ўжо армія, так сказать, это маштабная. Ну, але ж сэнс назвы «Хата на хату» гэта ж спаборніцтва паміж сем'ямі ўсёй Беларусі. Разумеете, тому одна семья поборничая у своим песенным мастацтве с другой. И хтосьці будзе галоўным. И хотелось яшчэ дополнить вот это чаго чакаць. Разумеете, это трэба чакаць сустрэчы с уникальной семьей, с цікавай семьей, где люди творчыя, да, я бы сказал, мягко помешаны на творчасці, дзе яны прэзентуюць себе рознымі, абсолютно рознымі шляхами. Песня, танец, маляванне, складанне вершаў, значит, что там еще было? Соломоплетение, ткацтво, то есть кожная семья. Все, да, розных возрастов. Да. И самое галоўнае для нас было, что практично у каждой семьи мы сутыкаліся с тем, что прадстаўнікі 4 поколений, то есть прабабуля, да, бабуля, дочка и внуки, разумеете, за одним столом. И самое вот шиковное было, завтра в эфир пойдет первый выпуск, так сказать, семья с Лидского района. Годовалый внук уже с батьком стоит, с дедом, и бубен уже стукает, так сказать, выбивая ритм. Вот это просто подкупля, и я думаю, что той, кто поглядит, это не застанется. Вы падарожнічалі ўсё лета, побачили шмат цікавых, а галоўна таленавітых беларускіх сем'яў. Адкажыце, калі ласка, вось гэтыя сем'і, яны прадстаўляюць культуру. Вы як даследчык, як прафесійны даследчык, вы што можете сказаць, ці гэта прафесійная такая прэзентацыя і майстэрства іх такое фальклорнае, ці гэта больш такое аматарства? Вы побачили гэтай сем'і, вы можете адказаць сумленна. Жень, тут пытанне надзвычай правакацыйнае і складанае. Разумееце, мы ж за словом прафесійнае бачым 5 гадоў кансерваторыі, 4 гады каледжы і так далей. Я не пра адукацыю кажу, а вось як яны выконваюць гэта. Гэта же перадаецца з пакалення ў пакаленне, так? Чаму мы тады гаворым, што прафесіянал, да, фарміруецца на падставе вот этой гістарычнай глебы. Поэтому в дадзеным выпадку я павінен сказаць, што это найвышэйшая школа. Так. Да, и это профессионализм, але профессионализм у галине народного мастацтва. Это адраджение, так? Нет, Женечка, это не адраджение, это протяг, продолжение. Продолжение адраджения. Да, это захование на сучасном этапе. Просто что там дали бабуля, прабабуля, там и старейшее поколение, уже молодь, ідзе уже на професійным узроўні. Яны уже поступают у университет культуры, у другие установы нашей республики, и уже маюць професійны статус. Професійны і ўжо кіруюць нават. Але ж, мабыць, хтосьці мог здзівіць вас. Ой, моцна. Вы ведаеце, увогуле, я хотела сказать вам увогуле, что здымки проходили настолько зладжана. Вось приезжаешь, здаецца, ты не ведаешь, что за семья тебе чакае. А вось трапляешь, наши люди вельмі адказныя. Ну вось усё ішло па маслу, усё готово, усё падрыхтавана. Мне, напрыклад, цікавіла гаспадарчы бок, не толькі спеўны, але як эта сям'я жыве, як яна гаспадарыць, як яна умее вести господарку свою хатнюю, там, что у них там у хляве, что у огороде, кветники. Ведаеце, что я зразумела так, проехавши, мы практично бачили амаль 10 сямей, ну, шмат где, не уся Беларусь охоплена, але шмат. И люди все однольковые, наши белорусы, вельмі гаспадарлівыя люди. И так не подрыхтуешься, так не подрыхтуешься. Так яны живут. Давайте зараз поглядим на экран. Я веду, что вы презентовали свой проект «Хата на хату» на телеканале «Беларусь-3».
сястры у рамках вялікага шоу «Вялікае тэлебачанне». І давайте паглядзім на сям'ю Нядзвецкіх з вёскі Баравікі. Як гэта было? И вот они поднимаются к нам на сцену. Аплодисменты, друзья! Участники проекта «Хата на хату». Вось вы... Так. Я, ты, Давай, я. давай. Вельмі шмат падарожнічалі. Што вас зацікавіла як этнографаў вопытных? Што, было штосьці такое? Вы ведаеце, што зноў-такі ў кожнай сям'і мы знаходзілі вельмі цікавыя рэчы, якія перадавались у спадчыну. З аднаго боку, адна сям'я, ад дзеда дасталася песня «Калінка». І просто вот это быў стрыжень, вакол якого крутілася. Вот эта сям'я, так сказать, якая завтра будзе адкрываць наш праект. Подворок, как вы поглядели, кола в основе, доминанта кола, это все, так сказать, вот этот свет пригожий вельми был. Затем, поглядите, приезжаем, так сказать, Осиповецкий район, а там семья со своим подворком, со своим баченнем, поэтому каждая семья здивляла нас по-своему, и, вы видите, не покидала равнодушным. И просто хочется пожадать этим семьям только одного. И надалей заховывайте этот импет, вот это вот жадание показать нашу белорусскую народную песню, живите и не просто живите, а у это кола, у этой вир, утягивайте еще, так сказать, наших телеглядачов. Это вельмі цікава, але пытанне такое професійнае, Ларыса, Іван. Ну, так. Гэта і ўсе і песні, і танцы, гэта пакажа тэлекамера. Якая ваша задача як вядучых? Раскрыть прыгажосць этой сям'і, па магчымасці. Цікавасць. Менавіта, каб было цікава не толькі то, чым яны займаюцца, спяваюць, бо песні яны паказваюць, а што яшчэ і застаецца, што іх фарміруе, што іх трымае на зямлі. Мне, напрыклад, цікавілі гаспадарчыя нейкія пытанні, і для мяне адкрыццём былі такія невядомыя беларускія стравы. Там у Кавыскім раёне знайшла страву банды. Гэта же цуд, просто цуд. Што гэта такое? Ой, гэта такая Я не ведаю, на жаль. смакота. Вы Асобная перадача. Трэба со смакатой прыйсці до вас, каб вы побачили. Мы запрашаем гэта ў адразу. беларускай кухні гэтыя банды. А яшчэ, вот уяўляеце, адна з маладых жанчын, кіраўніц адной сям'і, яна цікавіцца печкамі. Яна фотаграфуе Жанчына з усе печкамі. разборы, Да, дзе да, разбураецца печка, яна ляціць і фотаграфуе гэту печку. Вось чым цікавяцца нашыя людзі. Вот гэта было вельмі цікава. Мы вельмі Жень, коли захоплены, можно, одна секундочку. Так, есть яшчэ. Мы заканчиваем працу над книжкой «Культура родовой памяти». Зараз Так. она уже вышла, так? И вот апошняя зрадок написано, что называется, мы едем в экспедицию вот эту вот, и працуем с семьей, а бабуля выходит и кажет, пойдемте, я вам покажу семейный альбом. Мы гортаем потихоньку альбом, а еще разочек, «Культура родовой памяти». Мы в основу поклали род, как раз вот этот проект, да? Так. И тут и она кажет, поглядите, пригожими великими литерами написано, не дадим нашему роду зводу.
То есть эпиграф для нашей книжки и философия життя, так сказать, и философия всей программы И «Не гэты дадим так нашему сапраўды. роду зводу». Я подумал, что гэта была подстава для вашей другой книги уже. Але, мабыць, хто ведае, хто ведае. Увогуле, проект это про нас, белорусов, якія мы ёсць, гостинные, доброзычливые, вот спевные. У любой момент можем сустрэць гостей. Хай приезжают до нас. Гэта вялікі гонар для нас і для нашай белтэлерадыёкампаніі. Чакаем заўтра прэм'ера на тэлеканале Дякую. «Беларусь-3» шоу «Хата на хату». Дякую вам вялікі, што прыйшлі да нас сёння. Прыемна было размаўляць з вами. Вялікі дзякуй, ну а наш эфір працягваецца.